Рыгор Барадулін, бацьку, не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў твой вяз крануў галінкамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш вырас сын які? Скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам. Калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць сынок і ўсклікнуць радаснае тата. Бацькоўскім быў не кожны крок. Усё ішлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег, дамоў вярнуліся суседзі, як кожнаму насустрач бег. І чуў кароткае «прыедзе». Калі ў крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці, маладосць, глыбей, заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось вся наша сямейка ў хаце». Паверыць цяжка не таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.